там пойшло. Так. Ну і сёння хіба што будзем з ціхай музыкай, але я не супраць. Мне так пойдзе. Так, запускаемся. Я сюда тут не бачу, а тут уже бачу. Так. Ну і сёння хіба што будзем з ціхай музыкай, але я не супраць. Мне так пойдзе. Так, запускаемся. Я сюда тут не бачу, а тут уже бачу. Так. Ну сёння хіба што будзем з ціхай музыкай, але я не супраць. Ну што, вітаю вас, шаноўныя сябры, вітаю. Сёння мы пачалі зноў з танкаў, бо, слухайце, мне падабаецца, што з самага ранку я нешта там бамблю, гару трошки. Так, але потым у Евротрак сімулятора мы ўсё гэта нівеліруем. Дарэчы, мы працягваем з вами выконваць заданні. Учора адбыўся неблагі такі бой на гэтым танку. А таму сёння мы таксама з яго і пачнем. Так, лічу, што сёння можна падключыць рэзервы. Так. На срэбла не будзем падключаць. А што тут я магу зрабіць? Тут толькі цяжыкам дапамагаць. Больш нічога. Лавіць, калі яны будуць падстаўляцца. Гэта адзінае, што мне даступнае зараз. Як і заўсёды, сёння ў мяне мэта гэта толькі пазнімаць X5, зоркі на тых танках, якія я пракачваю. Ну, магчыма пагуляць на сваіх любімых танках, гэта Е-75, Е-50 і АМБТ. Вось. Калі што, фармат пакуль не будзе мяняцца, пакуль у нас не з'явілася нейкая колькасць гульцоў, бачыце, падпісантаў гэтага канала, якія могуць нешта унесці, напрыклад, там замовіць які-небудзь стрым на якім-небудзь танку, мажліва, будзе іх цікавіць выкананне задачу на як гэты танк, чакайце, у савецкі аб'ект, аб'ект 260. 215Б прыехаў сюды. Так, КПЗ. Ну такое. Мажліва, тут трэба неяк. 268 чамусьці паехаў толькі на левы фланг. І яны з коврай разабраліся ўжо з фазы. Добра. Ёсць там хтось? Не. А што нікога тут нема. Команды праціўнікаў. Так, 215 бы гэта дакладна не той танк, супраць якога я магу гуляць. А што з набоямі? 7-9, што гэта за гаўно такое? Калі што, учора былі праблемы і тэхніка дадаткова патрабавала рамонту, там нейкі баг вылез, і хіба што гэта таксама тычылася. Ну, хлопча, ну што ты... Навошта ты ўперад дзёрнуўся? Не разумею. Оп, адзін ёсць. Там УДЭС. Ага. Ну як ён так робіць, слухайце? Як яго атрымліваецца назад ад'язджаць так хутка? Паттан і УДЭС.
Може я тут паспрабую вийсці? А, його знішчылі. Аднаго і другога. Эй, не-не-не-не, я уже тут нічого не зроблю. Фаза у нас гуляє як 40.05, добре. Добре, все равно на этой мапе я нічого не зроблю. Там же навод 40.05. Ну что, наступний танк арта. Самі ведаеце, з чым арта. Так, поедем на дефолтную позицию сюды, калі што перакоцімся за дамым. Нагадваю, што на канале на 1000 подписчикаў будзе вялікі розыгрыш, на 500 і на 100 подписчикаў будзе трохі меншы розыгрыш. Але чым раней подпішыцеся, тым больш шансаў на атрыманне падарунка у вас будзе. Ну, мне так падаецца, што все ж таки вы не залишились простой логіцы, да? Калі вы подпішыцеся першымі до 100 подписчикаў, то у вас будзе ажно 3 шансы атрымаць падарунак. Так, зводимся сюды. Ось так. Нормалёва у нас танки едуць, і Эміль едзе, але гэта Эміль 1951, ён не такі добры, як іншыя. Напрыклад, Эміль 20, які-небудзь іншы. Індзіан Панзер, што ты? А ён яшчэ падстаўляецца дурань такі. Так. Роўна сюды. Зводзімся. А куды ён кідае? О, мінус. Чакай. Ёсць траплянне. Больш ты так не вылезеш, я так лічу. Давай пакуль у Т-34 пакідаем. У нас тут і ушка. І яны паехалі. О, навошта яна так робяць? РПМ. Гэта вельмі добра. Спадзяюся, ты яшчэ там. Ён там. Ёсць траплянне. Так. Ты тут поджимаецца, а мы сюды яшчэ пакідаем у гвардзейца з пражатай. Вархаем, мабыць, не падсвеціць. 12 секунд. О, ты яшчэ жывы? Ну, калі так, то я табе зараз дабяру. А нават сплэшам не хопіць. До пабачэння ў наступным баі. Уже перахроснага не будзе. Стрэлаў па нашых. Але колькі іх тут засталося, бляха, падохлі ўсе. Выкацілі яны. Три головы на 2. Да перадохлі. Ну давай. А у нас тут гвардеец. 2, 1. Стой на месцы, падарунак ляціць. І не трапіў. Так, а что тут рабіць, калі ласачка, адкажыце мне? Можна сюды пад'ехаць, вось. Каб больш з левага боку. Не злева на мапе лева, на правым боку згуляць, каб большы кут быў.
І можна было так выцэльваць тых самых пражэтаў і гэтак далей. Адсюль. Чым мой адсюль? Гвардзеец. Чакай 3 секунды. Я цябе выцалю. Чакай. Оп. Да пабачэння. Тут у нас нейкая полка. Мне нават лайк поставили, гляньте. Я атрымаў падабайку. Мяне любяць. Што гэта, я не перакідваю? На жаль. Трэба неяк сюды, бо пражэта ўжо ўсё, а гэтых трэба яшчэ будзе, прыбачце, падакідваць трошкі галном. Трэба ў дома ехаць, і там недзе вось станавіцца, вот вось у гэтым рэгіёне. Каб сюды нешта кінуць. Лепей, канешне, адсюль. Гэта доўга ехаць. А што ўсіх там знішчаюць, бо засталося іх колькі? 2. Ай! Усяго 2 засталося. Ну і все, так, у такім разе можна зводзіцца. Ён павінен недзе тут быць. Так, і зараз. Канджа ПЗ пад'язджае, і мы кідаем. І не даляцела, не паспела. Так. О, 1000 урония. 1000 шкоды. А хамяк перамог. Нават так незграбна згуляўшы. Дай няхай сабе. Всё, так, дзе хамяк, дарэчы? Хамяк. Што у тебе з набоямі? Ось, все на месцы. Хочкіс. Ты наступны. Дарэчы, трошки складана аб нечым размаўляць, пакуль ты гуляеш у танкі. Нейкія там тэмы развіваць, ці абмяркоўваць іх, ці наадварот нешта падымаць ды выдумляць, бо трошки сканцэнтруешся на гэтым баі. Ось, і можаш забыць лёгка лінію свайго апавядання. А вось у параўнанні з гэтым ETS выйграе, бо там можна размаўляць, чытаць тыя ж чаты больш рэгулярна, больш інтэнсіўна. Ось, і такім чынам атрымліваць зваротную сувязь з аўдыторыяй. Так, мы едзем у цэнтр. Адсюль. З гэтага боку праз цэнтр. Магчыма, падажмемся і сапсуем камусьці гульню. Так. Тут мы ляцім. І... Каго мы бачым? Ебра мы бачым. Оп, ёсць стрэл. Ага, 34 трывонь. Оп, і другому сапсавалі гульню. Але я зараз атрымаю ў бок, так. А толь яшчэ не. Оп. Ідзі ў сраку. Так, арта одна. І, можливо, яна тут. Сука, ты долбоёб, что ли? Я не трапіў нікога. У нас, блядь, стаіць 3 танкі. І гэтае гаўно не атрымала ніводнага стрэлу. Як так? Вы што, блядь, аб'ёбаныя там? П'яныя с утра? Ці што? Сука, крыварукія. Як так? 3 танкі і ніводны не скінуўся да гэтага 34-3. Ну, пиздецкай кісці. Нема слова просто.
Ніхто не скинулся. Твою мать. Как бы вам пусто было, как вы, бляха, у лесе задушились и заблудились, да что там, маленькими у плоти задушились. Как бы вас Перун побрал, как Алера побрала дьякая. Как бы с тещами жили все. Так, мы у топе. Супроть восьмерок. Тому что? Супроть меня 140. Угу. И 2684. Такое себе. О, 2 тяжа. А у их 1 тяж. Там мы поехали на фланг тяжей. Повинны там передоприемить усіх. Ну, ось, коли отрымається, то ми ось тут прорвемся. Розпитеш. І наробимо там справу. Я сподіваюся, тяжкі танки за мною їдуть, так? Один, другий. Добре. Ага. Єбри їх підставляються, наші повинні його перемагати. Але наша навіть... Боже, ну глядите, що у нас робить гэты кульця. І яны усі СТ поїхали на правий фланг. Это еще не доехали. А где они едут? Кто мне откажет? Тут база, тут girlfriend, я чомусь в своей голове называю. Бугеев. Ой, ты классно устал, ты все перегородил. Слухай. Можно и так, конечно. Каже, это там не достоїть, а де другі а, другого їх нема. Джук. Їх тут jeszcze. Czekaj. О. Давай фаза, давай, лупи по ему. Пиздец. Ну заебись, я зараз отримаю борт. Ой, сука, блядь, долбоебина. Да что тут такое? Опять? Блять, куди яно все летить? Два стріли танканув. Просто. Ось так от, у легкую. 2 рази танканув, сука. Тобі шансую, як невідомо кому. Блять. Він еще перезарядиться поспел. И барабан для меня сэкономил. Добре, что это говно победило. Перемогло. Ну да, такое себе.
так. Куди нам поїхати? Ай-яй-яй-яй. І, конечно, больш зручнее гулять там, в мызах. Але у меня есть УВН. Можно загулять справа. Давайте попробуем справа все ж таки. Я ще ніяк не розгулявся. Може треба перед стримом ніякий там 1-2 боя згуляти самому без стрима, бо я ж то не йде зовсім. Ніякі рішення приймаю. Дурні. Їду не туди, роблю не то. Кепсько отримлюється, коротше кажучи. Тут сейф зробили, я вже тут давно не гуляв з этого боку. Чекай, де ти там? Оп. Добре. І... Ні, не засвітив, добре. Засвітив. Проехал бесплатно. Ну куда ты едешь, ну? Не, конечно, докладная стрела у гэтага танка полное говно. Добре. Калі адсвяціўся, тады іх трапіў. Так само можна рабіць, я не супраць. І я не зразумеў, як ён мяне трапіў. Я асвяціўся? Я засвяціўся там? Як? Что наши СТБ так крутить дивно. Ага. Не, гэта дурная затея, гэтыя кусты ніяк не скрываюць мяне. Тут не бачно. Конечно. Конечно, так. Гэтае гаўно тут і стаіць. Тут няма чаго і сумнявацца. Добре, што трапіў. Так, ТВП збили. Ну, може і так. Леровіки у їх.
Не. Ага. Ну чакай ты. Так. Там есть 100. Есть 100 поджимаем. А мы что тут можем сделать? Мы можем подъехать до СТРВ, не глядишь на то, что я на шотну, или я так само шотну. И сюда не едем, на гору. Ага. СТРВ там добре так стоїть у музагатах. Паспрабуем адсюль некага засвяціць. А калі што пад'ехаць і дапамагчы з Е100 і Сом 4. Нема нікога. Так, так, так. Усе у іх сядзяць у горадзе. Мы паспрабуем. Паспрабуем адсюль зайсці. Праз зялёнку, можа будзе магчымасць такая. Каб толькі маскіроўкі хапіла. Опс. Ой-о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 й. Ой, добре, што не трапіў. Ой, хіба што з'ехаў. Добре. Добре, план раскрыт. План раскрыт. Што робім? У СТРВ маскіроўка лепш. Ды агляд можа быць. А чаму яна не выставіцца проста? Не-не-не-не-не. Так не пойдзем. Дзе ж тут хмызы нейкія ўзяць? Тут вось. Ну, паспрабуем адсюль. Што нам яшчэ засталося? Арта ў іх стаіць вось тут. Недзе. Ага. СТРВ, на жаль, поехала некуды. Яны з артой засталіся адныя. А, тут не бачна. На жаль, на жаль. Ага, зараз паехаў я. А ты будешь стать глядеть, не мог с горы покидать, что ли? Может, я выжить хочу? Не выживу. Меня хмызы врятували, гля. Що за пролаг зараз був? Такий хлоп, і он некуди таки дрганувся. Бачили гэта ці ні?
Так, наступная перемога. О, нават дзве, і ЦСКА у нас таксама перамагла. Ну і добра. 4500 досвіду. Досвіду здабыць. І у нас і нешта яшчэ тут падаравалі нам. Угу. Что тут у нас? 5, 6. Так. І нам БТ. Больше частка будем МБТ, потім Е75, потім Е50. Потроху так виконаємо гэта 4500 досвіду. Не люблю я на гэтай мапе на МБТ гульнуць. Але будзем рабіць як заўсёды. Спачатку пагуляем у цэнтры. Калі будзе ўдала, то там і застанемся, калі не, то поедзем на іншы фланг. Мажліва на левы да цяжыкаў, мажліва на правы. Будзем бачыць уже па ходу гульні. Але зараз па цэнтру выставімся, мажліва кагосьці стрэлім. Можа тыку, можа дзве аддадзім. Затым будзем чакаць, бо ДПМ у мяне малым на гэтым танку, перазарадка ідзе доўга. Першы снарад увогуле 17 секунд перанабіваецца, а вось другі 12, трэці 11. Ось, так што такім чынам мы многа шкоды не нанесем і нам патрэбен час. Так, тут у нас уже стаў амерыканец. Стал американец, а у их ЛТХ не едет, так? Угу. Кто там? Су-130 по мне стреляло. А на во что ты так берешься вправо? Есть. Ага, там Калибан. Текает толь. Не трапил, не трапил. Так, а все ж таки яны з бульдогом, Лора я маю на увазе, Лора з бульдогом могли б уже і накидать гэтаму Калибану. Не. Так, добра, калі што, я б ужо паехаў на Калібана дапамагаць Лора. Та ёб твою налево, чаму не трапляю яго? Мне шапатак б'е. Ну, паглядзіце на гэта. Ён адтуль трапляе кожным стрэлам, і я не магу трапіць у прытык. Вось гэта бесіць. Гэта бесіць. Нешта там з правага боку робіць, нешта з левага боку. «34 трэ». 2 разы. Ну, агулам нікуди не трапляе. Просто не ляціць у гэтага. Лора там нармалёва дае. Ніяк. А ніяк не хоча трапляць. Калибан, 1200. Можно было б ехать, калі б яго было там 900. І зноў не ляціць. Не ляціць.
Добре, один мінус у Калібана, а другий не мінус. А, я не з того боку. Я не з того боку їду. Раз. Два. Лора трохи поторопилась. І завчасно поїхав. Так, у їх Єва. Єва допомагає тяжикам. Угу. І он вон там. Там у нас тільки шапотак. Ні, і не повинні там. Шапотак, а ДПМ дикі. А, Лера, тебе бери, ну як гэта зветься, а? Давай уже, давай. А, я трапіў нарэшце, Я трапіў яму. Да чтоб тебе. Ой, сука. Ён яшчэ мяне свяціў. Бо праз гэтыя вінаградныя лісці нічога не скрываем. Так, добра. Гэты ад'ехаў, Т-34-3 таму. А гэтыя двое справяцца з ім, добра. Лічу, што трэба пад'ехаць туды. Даць трохі шкоды па гэтым двум. Гэта Бізонт, Т-34 і З-3 не павінен мне тут дастаць. Ах ты, курва. Спиздили фраг. Ці гэта я спиздил. Потому что у меня шкоды зусім нема. Так. Бульдог, ты відляціш, ні? Почекай, я розмінірую його. На ерекції. Бум. Йосип, другий. І що ти хотів? Четвертий фраг хотів. Ну, пробач. Так. Трошки шкоди дали, 900 заробили. Давайте, зараз є 75. Ой, дай божух, на 6000 не стріляюсь на Е75, а? Калі ласочки, я вже так хочу гэты ретрет, значки атрымаць нарэшце. Ну колькі можна уцерпець? Мы ў топе на цяжы, таму поедем у город. Город мы поедем. А 3 семерки у их у нас узводная. 2 СТ и 2 3 семерки 2. А это же тяжи? Это же повинно быть тяжи, так? Так, 8 передо мной стоит. Один и другие яны. 6-8. Яны будут зараз город рвать. Мне так подается. У меня ДПМ не такі, как рвать. Ён такі сярэдненькі. Ну, але паспрабуем.
трошки шкоди у їх скрасти. Вы уже поехали, третий за мною. 12 секунд. Дивно, что гэта кудысьці едзе не туды. Незвычайно. 704 уже стоїть на позиции. Так, гэтыя поехали ўправо. Можа мне паспрабаваць по центру погулять. Ага, 65 тонн поджимаются под низ. Ай-яй-яй-яй. Там этот наш подъехал. И арта сюда изведена. Добро. Даже с каточком. Зарано вийшов, його спужав. Едем уперед, бо зараз гэты звяз будзе дамінаваць. Так, а тут не трэба выходзіць. Ёсць. Його нават і уже і пушки не было, і таго не было, і гэтага не было. Так, тут нам трэба поджиматься вось сюды. Ренегат, что ты робишь? Чому ты стоишь на месте одном? Добре. Так, тут лепш упасти. Угу, когось тут засвятить. Як ён 755 дав, такое собі, видите? Неприємно так було. 755, сука. Чому не 500? У тебя ж могло отрываться вот такое дать шкоду невеличкую. Чому 755? Холера. Да яшчэ і бубеха, і пашанцавала яму, слухайце. Добра. Мы свяцім, спадзяюся, што яшчэ на свету трошки будзе. 4, 3, 2, 1. Ну, можливо, не трапіў, але паспрабаваў. Все ж таки. Так, там обсидиан, ды... Леопард. Ага, зараз. Леопард, конечно, проб'є. Кто это? А, там шапотак еще стоит. Не, дороженький мой. Давай-ка ты зараз святи уже. Бо мне нельга. 4000 середнього я вже свої виконав. Треба ніяк ще 2000 недзе взяти. Добре, давай розмінірувай 704 мінус, добре. Зараз ми тут станем наверсі. Ага, чекай, зводжуся. Ёсть. А кольки? 427 шкоди, мало? Треба більше. Так, ой, чекай, там недзе далеко. Ага. Ёсть. Ну ось на во што яны там хаваюцца. Два дамы.
Вось гэта стрэл, толькі паглядзіце. Вось гэта было прыкалдэсна, тое, што трэба. А дзе ён? Крытычна шкода. Ну, 6000 сумы. Дзякуй табе, вялікі беларускі рандом. Вось гэта добра, 6000 сумы. Нармалёва. Як заказвалі. На жаль, гэтага не знішчу. Было б 6,5, але ўсё ж такі прыемна. Так, колькі у мяне досведу за гэты бой? За гэты бой 1125. О, ідзі сабе. І за гэта... А, не, я ўжо падалося, што гэта майстар. Не, дзякую, яшчэ не майстар за такія баі. А 6000 вельмі прыемна. Ну, а тут колькі? 4 будзе? Зараз трэба паглядзець, якая мапа. Бо вельмі не хочацца такі пэўны пул мап мець. Бо все ж таки гэтаму танку больш патрэбна. Можа быць гарадская, можа быць адкрытая. Вось, але не якая-небудзь пясчаная рака. Так. Тут, конечно, мы едем направо, потому что мы можем задоминовать тут на правом фланзе. Для нас едем мало. Слухайте, каб яшчэ 1-2 танки были, я рынуўся туды ўниз. И там бы ўжо ад броні, ад ДПМу свайго адгульваў. А тут трэба неяк больш акуратна. Ага, і лора поджимаецца. Добра. Ну, вельмі добра. Так. Паскуда нейкая там трапіла. Блять, я толькі выставіўся. Да куды ж ты? Вось гэта я, конечно, не люблю. Калі гуслю трапляеш, і ён просто... Дзын і ўсё. Каму патрэбны гэты дзын, вось адкажы мне. Пердзі. Не, трэба сустракаць іх тут вось так. Яшчэ і фош. Ну, нешта много тут супротивников, ведаеце? А нас тут только 3 танки. Гэта дрэнна. Яшчэ рельеф такі, што... Сидзі адтуль. Да і... Подбешвае. Вось гэтая справа дакладна падбешваем. Ізноўку, што там за броня такая ў яго?
25. І он неяк так становится, что я ні на ЛД не бачу нічого. Куди його пробивають? Блять, заїбало. Його там тільки пікселі ніякі доступні спереду. Лепі вже в голову траплять. 3, 2. Ну, что я могу отказать, коли меня елочка бье? Ничего не откажу тут уже. Сука, заебала. Скуда? Ну. Заебись. У нас все танки поехали на левый фланг. Господи, ну что за долбоебы? Як так можно? У центра ніводного. На правый фланг только 3. Гэты долбоеб стоит на версии до сей поры. И нечто чакае. Зараз что ты будешь сутракать в эту армаду? Ой, блядь. Чому я на те гуляють? Хто мені розповідять? І на мінімапу ніхто не глядить. Ну, дурниця, натуральна дурниця. Але ж страляць, чаму обсидіана? Куди його прибивати, гэтага обсидіана? Галдой нікуди не мог пробіць, як так? Треба неяк паглядзець яго, ну, гэту... схему бронирования, каб даведацца, дзе ж ён там пробіваецца, бо нешта я не разумею, як так кепска атрымоўвалася ні ў НЛД, ні ў каткі, нікуды увогуле. Я ж не акумулями страляю. Чаму каткі не пробіваюцца? А тут что? Тут мы поедем сюда. Поедем до тяжика. Бо мы на одном узроўні будем 8 повсюль. Только возьмем голды, наступный барабан, как был. И весь отстреляю. Ось ти говно. На, раз. Два. Ну, подсветил. Ага, у нас кто там? Ганджи ПЗ только, так? А тут яшчэ и Мартада помогаем. Ага, наши, конечно, ж тут не будут. Тут у нас Химера и Т-32. Что ты можешь, Химера, супротив его зробить? Вау, не кисло. Не кисло. Так, так, так. Вось наш тяжек подъехал. Угу, у них тут ссор. Кай, это что такое? Ты где? Ты з нашего боку сюда подъехал. Кто тебе дозволил? Четыре, 3, 2, 1. Ну давай, давай, чему ты? Выходь. Ага. Стыся. Выходь давай. Нехто подсвети его. Ну подсвятите его, ну.
Инлак, паскуда. Да. Что ты тут стоишь? Тебе толькі выйсці трэба з гэтых мызоў. Дурань. Крытычнае пашкоджанне. Без урону. Вы бачылі гэта? Гэтае малое гаўно. 4-3. Ну, ці не бесіць вось такія вось падзеі? Где ж ты ездишь там? Ой, реакція якая. Вось гэта кепска было. Чакай, чакай. Але нам патрэбна адсюль больш настрэльваць. Не ведаю як іншым, але вось гэты танк мяне трохі раздражняў. Яго настолькі рандомная броня, і ён то прабіваецца, то не прабіваецца. То каткі, то яшчэ што. Ну, вельмі непрыемны танк, як супраціўнік, вельмі непрыемны заўсёды для мяне быў. Девять три. Калі што, гэта другая гусля ўжо запар. Што ты тут робіш? Ці адсюль? Так, у іх два танкі ўжо ўнізе, ага. Ага, і ты тут. Ты тут. Раз. І змыла. Блядь, усё залетае. У поплечнікаў усё залетае. Што не кідаюць, усё залетае. Что тут засталося? Толькі арта? Ура! Адзіны фраг. Ну, але не блага. 2800 шкоды нармалёва. Так, ну яшчэ 450, 449, каб быць дакладным. Атрымаць досведу. І на гэтым можам скончваць. Сёння неяк усё пайшло вельмі хутка, ведаеце? Такія, не сказаць, што былі добрыя баі, вельмі добрыя баі, але ўсё ж такі сённяшнія задачы, якія былі штодзённыя, маю на ўвазе, яны былі занадта лёгкія. Таму атрымалася вельмі хуценька іх зрабіць. Ну і што? Все роўна мы... Асноўны сёння стрым будзе ўсё ж такі гэта не танкі, а трак-сімулятор. Так, усе восьмёркі. Я б паехаў направа. Вось сюды, у хмызы наверсе устаў бы. Што у них у нас ПЛТ? По 2 ЛТ, БЧ-12, там, і Ева. Угу. У іх ёсць Ева. Гэта дрэнна. Сапраўды дрэнна. Так, але што мы можам зрабіць? Мы можам трошки, конечно, пастаяць наверсе, але калі яе не засвецяць, то яна папросту разбярэ ўвесь фланг.
І калі ў нас не атрымаецца яе адкідаць. Бульдог паехаў проста наўпросткі ўперад. І ўсё на гэтым для яго. Ага, а ніхто не свяціў перакат, таму абачат пасвяціў, але запозна. Вось ён, і раз. І другі не трапіў, на жаль. На жаль. Вось тут недзе ён стаіць. Ён недзе тут і стаіць. Ён даехаў, ага. Шарэацір. Нават шарэаціра не свеціць у цэнтры. Паглядзіце на гэты дурню. Яны не выстаўляюцца, бо іх засвечваюць. Так. Так, канешне. Спрабуем тут пасвяціцца. Будуць яны недзе. Не свецяць. А вось шарэацір. Ага, стрэл ёсць. Я засвяціўся. Угу. Гэта хіба што ад тайпа. Гэты засвет быў ад тайпа, бо ён надта блізка. О, не, бачат нешта робіць не тое, канешне ж. Не засвяціў, бо ты не там паехаў, дурань. Вось адсюль я табе буду пракідаць, калі ты будзеш паварушвацца патрэбным бокам. Нема. Ёсць. Зараз будзем зараджаць барабан галды. О, бачат паляцеў. Всё. Пазіцыя выкрыта, і ён здохне. А, ёлку не збрылі. Не, збрылі. Ёлка ад'ехала. Добра, вельмі добра. Бульдог, навошта ты гэта зрабіў? Ты удзельнічаў у знішчэнні ёлкі. Вельмі добра, што ты там стаяў. Добра, што падставіўся, так высока выехаў, малайчынка. Не, бульдог, ты нешта робіш не тое, ведаеш? Я, канешне, не высвечу сам, таму лепш вось так стаяць за гэтым дрэвам, каб цэліць гэтага тайпа ўсё ж такі. Дзе ты там? Не, я такі піксель не патраплю. Ну-ка. Ну што, паспрабуем, а вось пашанцуй нам. То, што елку адолелі, гэта вельмі добра. На жаль, мы самі страцілі батчата. Ён таксама мог бы тут добра пасвяціць. Бульдог стаў проста ў кусты. Блядь, ну як так? Гэты гаўняк. На табе, прыветка. Падох? Пашкуда. Будзеш ведаць, як блайнды кідаць. Адзін ёсць. Зараз ты будзеш блайнды кідаць? Кідай. І табе таксама у мяне ёсць набой адзін. І табе ёсць.
Оу, заляцела. Я, шчыра кажучы, не чакаў, што яна заляціць зараз. Бо дакладнасцю гэтага танка яна не адпавядае таму, што зараз адбылося. Ай-яй-яй-яй-яй, вось недзе тут ён, так? Таму што Ахо зараз налавіў трошкі набояў сваёй пысай. Ой, канешне, бульдог так не насвеціць. Ну, мне не тыцкай, ён шотны, нават не засвеціць нікога. Яму наўпрост усе скінуцца і да пабачэння. Можна наступны барабан ужо не халдовы зараджаць. Вось, на жаль, Вакаху адпусцілі. Яна атрымала ад мяне толькі адзін падарунак і ўсё, і паехала сабе. Блайнды не хочацца рабіць зусім. Халдовыя бланды, ведаеце, такое сабе, да перазаражацца потым яшчэ амаль паўхвіліны. Нават не паўхвіліны, 17, 12 і 11. Это амаль 40 секунд. Так, кто б тут мог подсветить? У нас там стоит Номад, у нас там стоит Т-103. Лора ёсць, конечно ж. О, вельмі не кепска было б, калі б нават пражета прыехала, было б добра. Але ўжо як ёсць. Тупое стаялава. Можа, дарэчы, пераехаць у цэнтр? Ага, добра, паехаў. Бульдог трошки паехаў, гэта добра. Ну і да свідос, блядь. Ай, не, пражэта гэтага не каштавала. Сапраўды, гэта было вельмі далёка. Это нераўназначны быў размен. Ёсць засвет? Не, нема. Сушка. ВК ў цэнтры. ВК ў цэнтры. Гэта добра. Але гэта нам нічога не дае. Ну, что ты там клічаш? Дапамажыце, дапамажыце. Чаму тут дапамагаць? Я нават не ведаю, слухайце, не, адсюль трэба з'язджаць, і трэба з'язджаць у цэнтр, бо няма ж чаго тут рабіць. Трэба неяк збрываць гэтага ВКху, потым 103. Ай-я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 й. МКПЗ ёсць. Ох, які там у іх сховак. Што іх за СТ, ЛТ, Пантера? Туц. О, вось тут я пастаю трошки, ведаеце? Яны нават не заедуць, гэтыя хмызы болей. Потым мы ўжо пад'едзем, як мы пад'едзем? Нікуды мы не пад'едзем, слухайце, тут і з усіх бакоў зараз ужо паджалі. 11.4 лік. Няма на што-то спадзявацца. Выставіліся, не, стахі едуць. Т-32 стаіць. Скорпіон. О! Угу, дарэчы. Гэта аб дакладнасці стрэлаў.
Так, Т-32, ты засвяціўся, так? Ну добра, што засвяціўся, ну. Яны ўсе там, ты, падаецца, так хочаш адзначыць? Не, яны не там, паглядзі. Enemy armor is damaged. Penetration. Добра. Enemy armor destroyed. А ўжо МКПЗ будзе там, у куце сидзець. Угу. Ён нават не свеціцца, паглядзі на яго. Ад такія хмызы, што... Добра. 4220, неблагі бой. Да навошта табе гэта? Я ўжо не паспеў. Неяк ты доўга. Асноўны калібр. Нават снайпера ўзяў. Дай паглядзі на гэта. Ну што, неблагі бой. Пойдзе на запіс, падаецца. Вось, таму на гэтым усё на сённяшні дзень. З танкам я маю на ўвазе, канешне ж. Вось, калі вам спадабаўся стрым, калі ласачка, ставце падабайку, калі не, пішыце чаму у каментарах, подписывайтеся на канал, адведайце абавязкова супольнасць да гэтага каналу, каб даведацца інфармацыі адносна розыгрышаў, ну і другой і інфармацыі. З танкамі сустоймемся ўжо заўтра, а на сёння ўсё. Дзякую вялікі за ўвагу, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, гэта зараз ім патрэбна як мага больш. Вось, калі ведаеце навіны, то ведаеце чаму. А пакуль, да пабачэння.